Чаму Лукашэнку раздражняюць беларусы, каго з міністраў ён раптам адправіў у адстаўку, а таксама што стала з яго асабістым пілотам, якога пасадзілі ў турму. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко працягвае мяняць міністраў і скардзіцца, што беларусы ныюць і не хочуць працаваць. Учора ён ператрахваў сацыяльную сферу і эканоміку, а сёння займаецца ўжо прамысловасцю і не толькі. Так, міністр сельскай гаспадаркі Ліневіч адпраўлены ў адстаўку. Адметна, што ён правёў на высокай пасадзе ўсяго толькі 6 месяцаў. Цяпер яго замяніў Юрый Горлаў, былы памочнік Лукашэнкі па Гомельшчыне. У адстаўку адпраўлены таксама і міністр архітэктуры і будаўніцтва Руслан Пархамович. Цяпер кіраваць ведамствам будзе Александр Студнеў, які да сённяшняга дня быў мэрам Магілёва. Але ж аднымі звальненнямі і прызначэннямі не абышлося. Лукашенко падзяліўся таксама сваімі планамі і паскардзіўся на народ. Маўляў, нешта беларусы малавата працуюць. Просто паглядзіце цалкам гэтае феерычнае відэа. Надо работать, и надо прекратить это нытье, что у нас не хватает людей. Что значит не хватает? У нас производительность труда, посмотрите, какая, в 3 раза ниже, чем в Европе. Поэтому в 3 раза больше надо нагружаться, загружаться. А не ныть, что у нас не хватает кого-то. У нас всего хватает. Просто шевелиться надо, чтобы заработную плату нормальную иметь. И надо иметь в виду, что государство свои функции выполняет и выполнит. Вся вертикаль власти от президента до председателя сельского совета. Я прошу всегда от людей одно. То, что они и должны делать. Обеспечьте, пожалуйста, себя и свою семью. Мы вас будем лечить, мы вам дадим образование, вы за это не платите. Детишкам будем маленьким в детских садах, в школах помогать и прочее. Будем помогать, но вы обеспечьте хотя бы свою семью и себя. И не рассчитывайте, что завтра Лукашенко, Дед Мороз там или кто-то придет и принесет эти деньги и вам раздаст. Или с вертолета сбросит. Этого не будет, мы этого не можем сделать. У нас нет, как в Америке, станка, который печатает доллары, на которые население всегда бросается, как на свежие пирожки. Лукашенко таксама раздаў заданні чыноўнікам. Смешна, што ў свеце цікавасці амерыканцаў да украінскіх рэдказямельных металаў пра гэтую тэму пачаў хвалявацца і Лукашенко. Прычым ён па-ранейшаму не можа запомніць, як правільна яны называюцца, і гаворыць з памылкай. Не металы, а матэрыялы. Почему актуально уже по редкоземельным металлам вой начался? Я все пытаюсь запомнить этот Германии и прочие там редкоземельные материалы. Говорят, что у нас в отвалах есть редкоземельные минералы. Надо разведать и остальное. Вы над этим пока и не задумывались. Их много не бывает в земле. Может, у нас не меньше, чем у других. Геологоразведка у нас самый отвратительный низкий уровень. Высновы былі зробленыя Лукашэнкам традыцыйна, імгненна. Надо копать, надо смотреть, что есть у нас в земле. Таксама адна з галоўных задач для ўрада канчатковае рашэнне па будаўніцтве ў Беларусі другой атамнай электрастанцыі. Апошняя гэта пяцігодка Лукашэнкі ці не пакуль не зразумела, але ж падобна, што менавіта за гэты час ён збіраецца, калі не пачаць будаўніцтва новай АЭС, то ўсё для гэтага падрыхтаваць. Сейчас хороший спрос людей на электричество, обогрев там и так далее, и так далее. Это чудо для людей. Но если мы вторую станцию построим, ну почему людям не помочь в этом плане? Они будут нам многие поколения благодарны. Акрамя атамнай электрастанцыі у Беларусі пабудуюць яшчэ і магільнік для радыёактыўных адкідаў. Что касается министра энергетики, нам надо продолжить мероприятия по подготовке к строительству республиканского пункта захоронения радиоактивных отходов. Мы об этом не единожды говорили. Акрамя таго, Лукашенко загадаў міністрам, каб яны арганізавалі ў Беларусі дзяржаўны майнінг криптовалют. Ну и потом посмотрите по этому майнингу. Все больше людей ко мне обращаются. Если нам это выгодно, давайте будем делать. У нас избыток электричества есть. Пускай делают они эти криптовалюты и так далее. Так правильно я говорю? Яшчэ адзін важны момант, які адзначыў Лукашенко, гэта катастрафічная сітуацыя з продажам беларускай тэхнікі. У нас в дилерских центрах немало техники находится. Это катастрофа. Это недопустимо. Мы что, хотим повторить прошлые периоды, когда там техника была, потом исчезла, и мы не нашли, с кого деньги забрать. И это миллионы долларов, это немалые были деньги. Поэтому это недопустимо.
и рост дебиторской задолженности. Таксама Лукашенко пачаў разборкі і па прычыне сумнеўнай якасці беларускай тэхнікі. Усё ж ён абвясціў 25 год годам якасці, а тут даводзіцца чытаць вось такія непрыемныя навіны. Я далек от того, что там пописывают в интернете, но вот недавно я прочитал замечание одно. Кто-то там выехал с территории МАЗа, и у него неуправляемый автомобиль крутится, разворачивается. Ну, короче, он даже не собран был как надо. Ну, дыма без огня не бывает. Я понимаю, что это преувеличение. Такого просто не может быть. Но надо серьезнейшим образом требовать с руководителей предприятий. Ты лучше меня знаешь, как это делать. Здаецца, што Лукашенко канчаткова стаміўся і паціху перапаўзае ў стан, які умоўна можна назваць так: вы там папрацуйце, а я тут пакантралюю. Бо ён і учора, і сёння, і нават падчас пятнічнага разносу чыноўнікаў працягвае паўтараць: разбірайцеся там самі, і перакладвае ўсё больш адказнасці на чыноўнікаў, як на рэгіянальных, так і на самых топавых. Цяпер, па словах Лукашэнкі, роля віцэ-прэм'ераў, як і іх адказнасць за нейкія касякі, значна ўзрасце. Цытата: «Ніхто за вами бегаць не будзе, як гэта было ў папярэднія часы. Вы па ўсіх напрамках ведаеце, што рабіць, і ведаеце гэта лепш за мяне, таму што вы спецыялісты, у вас больш вузкая сфера. А я ведаю, за што з вас спытаць і па якіх напрамках». Стала вядома, чым скончылася гісторыя з асабістым пілотам Лукашэнкі, які трапіў у турму. Гаворка ідзе пра Вадзіма Мельнікава, пілота з 35-гадовым стажам, які быў надзвычай важнай персонай на мяжы стагоддзя. Пілотам Белавіа мужчына стаў яшчэ за савецкім часам, а ў 90-х лічыўся асабістым пілотам Аляксандра Лукашэнкі. У пачатку 2000-х Мельнік стаў адказваць за ўсё беларускае неба. Спачатку як намеснік старшыні камітэта па авіяцыі, а пасля як старшыня гэтага камітэта. Паралельна Мельнік яшчэ працягваў перыядычна лятаць як пілот. Затым лётчык стаў дырэктарам авіякампаніі «Трансавіаэкспарт». Менавіта ў гэтым статусе яго і арыштавалі ў красавіку 2015 года і ў выніку абвінавацілі ў махлярстве і дачы хабару. Паводле версіі сілавікоў, Мельнік вырашыў скарыстацца тым, што замежнікі хацелі купіць трансавіаэкспарт і прапанаваў свае паслугі, каб быць пасярэднікам, тыпу пагаварыць з кім трэба і перадаць грошы каму трэба. У выніку былому пілоту Лукашэнкі прысудзілі 6 гадоў з канфіскацыяй маёмасці і адправілі ў віцебскую калонію для чыноўнікаў, сілавікоў і бізнесменаў. Больш пра Мельніка публічна ніхто не ўзгадваў. Але ж цяпер кіберпартызаны падзяліліся з намі выпіскай з дзяржаўных баз, і аказалася, што Вадзім Мельнік правёў за кратамі прыкладна палову ад прызначаных яму 6 гадоў. І ў гэтым няма нічога дзіўнага, бо ён мог патрапіць пад некалькі амністый і ўрэшце атрымаць умоўна датэрміновае вызваленне. На свабодзе былы пілот апынуўся ў 2018 годзе. Пасля ён працаваў у камерцыйнай кампаніі, у беларускім навукова-даследчым інстытуце транспарту «Транстэхніка» і нават быў работнікам Мінскамунцепласетак, пасля чаго нарэшце вярнуўся да авіяцыі. У 2021 і 2022 годах Мельнік працаваў у кампаніі «Альфа-Арыён», спецыялізацыя якой вытворчасць беспілотнікаў, а ў 2022 годзе ён выкладаў у Мінскім дзяржаўным вышэйшым авіяцыйным каледжы. У канцы 2022 года яго не стала. Вадзім Мельнік памёр ва ўзросце 63 гадоў. Гучныя заявы і нечаканая логіка галоўнага беларускага сілавіка. Міністр унутраных спраў Іван Кубракоў расказаў, што ў Беларусі можа з'явіцца новы крымінальны артыкул за булінг, прасцей кажучы, за ацкаванне і запалохванне ў інтэрнэце. Прычым выглядае, што выкарыстоўваць яго будуць у палітычных мэтах, бо Кубракоў кажа, што прыхільнікаў улады запалохваюць у перыяд выбараў, і з гэтым трэба нешта рабіць. Цытата: «Магчыма, настаў час, калі трэба паглядзець і даць прынцыповую ацэнку не толькі дзеянням, калі ёсць фізічная і псіхалагічная пакута. Мы ўсе выдатна разумеем, што часам слова раніць больш балюча». Канец цытаты. Акрамя таго, міністр сказаў, чаму амаль ва ўсім свеце сілавікоў называюць паліцыяй, а ў Беларусі па-ранейшаму застаецца міліцыя. Бо слова «паліцыя», на думку Кубракова, асацыюецца з паліцаямі ў гады Другой сусветнай вайны. Зноў цытата: «Для беларускага народа партызанскага краю, дзе людзі пацярпелі менавіта ад здраднікаў, слова «паліцыя» проста непрымальна». Канец цытаты. Кубракоў таксама пахваліўся татальным назіраннем за беларусамі. Па яго словах, цяпер па ўсёй краіне ўстаноўлена каля 60 000 разумных камер відэаназірання. Гэтыя
камеры здольныя адсочваць людзей, распазнаваць твары і чытаць нумарныя знакі аўтамабіляў. Раней сілавікі ўжо расказвалі пра тое, як працуе такая сістэма відэаназірання. Паводле слоў сілавікоў, кожны чалавек, які трапляе ў поле зроку камер, можа быць ідэнтыфікаваны і адсочаны ў рэжыме рэальнага часу, а яго перамяшчэнні захоўваюцца ў базе даных. Гэта азначае, што міліцыя і іншыя дзяржаўныя структуры маюць магчымасць у любы момант даведацца, дзе быў чалавек, у якія месцы заходзіў і як перамяшчаўся па Беларусі. Залаты пашпарт для алігарха Лукашэнкі. Расследавальнікі праекта «Бюро» паведамілі, што некалькі не самых простых беларусаў атрымалі дакументы экзатычнай краіны Вануату. Рэспубліка Вануату размяшчаецца на 83 астравах у Ціхім акіяне і вядомая сваім даступным грамадзянствам і афшорнымі паслугамі. Архіпелаг спецыялізуецца на продажы так званых залатых пашпартоў. Цана пытання $130 000 США. Выдаецца ён у рэкордна кароткія тэрміны ад 1 до 4 месяцаў і дазваляе рабіць бязвізавыя паездкі ў 130 краін свету, у тым ліку і ў краіны Еўрапейскага Саюза. Цяпер пашпарты Вануату атрымалі як мінімум 3 вядомых беларусаў. Гэта кашалёк Лукашэнкі, тытунёвы магнат Алексей Алексін, а таксама яго малодшы сын Віталь Алексін разам з новаспечанай жонкай Надзеяй. Усе 3 атрымалі дакументы Вануату яшчэ ў 22 годзе. Аднак выглядае, што ўсімі бонусамі сваіх залатых пашпартоў Алексіны скарыстацца так і не здолеюць. Справа ў тым, што якраз у 22 годзе Рада Еўропы прыпыніла бязвізавы рэжым для грамадзян Вануату праз гэтую сумнеўную і лёгкадаступную схему набыцця пашпарта. У снежні 24 года ЕС канчаткова адмяніў бязвізавы рэжым з Вануату. Журналіст «Бюро» патэлефанаваў Алексею Алексіну, але бізнесмен сказаў, што не чуе пытання і слухаўку больш не здымаў. А яго сын Віталь пракаментаваў «Бюро», што не ведае, што такое пашпарт Вануату, і сказаў, што ён мае толькі беларускі, пасля чаго абарваў дыялог. Смяротная спрэчка ў Віцебскай вобласці. Жыхар Шумілінскага раёна выпіваў разам з 2 сябрамі. У нейкі момант мужчына паспрачаўся, што зможа залпам выпіць цэлы літр гарэлкі, што ў выніку і зрабіў. Спачатку ён выйграў, але скончылася ўсё трагічна, бо той жа ноччу сваякі знайшлі пераможцу ў стане алкагольнай комы. Мужчыну тэрмінова забралі ў бальніцу, але ж не прыходзячы ў свядомасць, там ён і памёр. У Беларусі з'явіўся новы від махлярства. Цяпер ашуканцы тэлефануюць ці пішуць у месенджерах пажылым людзям, нібыта ад мабільных аператараў, і пераконваюць паставіць на тэлефон вельмі патрэбную праграму. На самай жа справе гэтая праграма дае махлярам аддалены доступ да тэлефона ахвяры, і пасля злачынцы могуць рабіць усё, што хочуць. А хочуць яны, як вы ўжо зразумелі, выводзіць грошы з рахункаў і пры магчымасці афармляць на чалавека пазыкі ці крэдыты. Так што папярэджвайце сваіх пажылых сваякоў, каб не адказваць на такія паведамленні і ні ў якім разе не ставілі на мабільнікі ці камп'ютары ніякіх праграм. Праўда, некаторыя махляры дураць пенсіянераў і без усялякіх праграм. Цяпер 3 расейцаў у Гродна забралі $50 000 у 82-гадовай жанчыны, выдаючы сябе за міліцыянтаў. Яны пераканалі бабулю, што за захоўванне такой вялікай сумы дома пагражае адказнасць. Жанчына паверыла і аддала грошы нібыта, каб іх задэклараваць. Задаволеныя ашуканцы паехалі назад у Расію, але ж іх паспелі затрымаць на мяжы. Цяпер 2 мужчынам і жанчыне пагражае да 10 гадоў беларускай калоніі, а ўсе грошы вярнуліся да пенсіянеркі. Амаль 3 дзясяткі смерцяў за 2 месяцы. У Міністэрстве надзвычайных сітуацый Беларусі расказалі, колькі чалавек загінула за студзень і люты 25-го года на рэках, азёрах і іншых вадаёмах. Лічба ўражвае, бо патанулі ажно 28 чалавек, з іх адно дзіця. Яшчэ 17 чалавек танулі, але іх удалося выратаваць. Для параўнання, за аналагічны перыяд мінулага году такім жа чынам загінулі 23 беларусы. У Беларусі раскрылі шакуючае забойства 20гадовай даўніны. Яшчэ ў 2002 годзе брэсцкія падлеткі рыбачылі на мясцовай рацэ Мухавец і раптам выцягнулі частку цела мужчыны. Было відавочна, што смерць насіла крымінальны характар, бо ногі былі звязаныя вяроўкай. Пазней вадалазы даследавалі дно ракі і выявілі 3 замацаваныя шнуром каналізацыйных люка і яшчэ іншыя часткі цела. Але тады высветліць асобу ахвяры не атрымалася. Забіты заставаўся неапазнаным на працягу многіх гадоў.
Толькі ў 2024 годзе сілавікі атрымалі новую інфармацыю пра датычнасць да гэтай страшнай гісторыі 4 мужчын. Двое з іх да таго часу ўжо адбывалі пакаранне. Адзін знаходзіўся на волі, а чацвёрты быў у вышуку за махлярства. Аператыўная інфармацыя пацвердзілася, калі трое падазраваных сталі даваць паказанні. Па даных следства, ў 2001 годзе з Гомеля ў Брэст прыехалі гастралёры для здзяйснення кватэрных крадзяжоў. Два маладыя хлопцы і 17гадовая дзяўчына. Яны сустрэліся з двума мясцовымі жыхарамі, адзін з якіх сказаў, што такі від дзейнасці не прынясе вялікага заробку. Прычым мясцовыя адразу прапанавалі гасцям далучыцца да іх і заняцца шэрым рэлтарствам. Прасцей кажучы, адбіраць жыллё ў асацыяльных грамадзян. Госці пагадзіліся і заадно паабяцалі дапамагчы сваім новым партнёрам ліквідаваць канкурэнта па злачынным бізнесе. Ахвяру проста каля пад'езда ударылі металічнай трубой па галаве, а затым зацягнулі ў машыну і вывезлі на мост праз раку Мухавец. Там арганізатар злачынства даў указанне змоўшчыкам прывязаць да ахвяры 3 загадзя падрыхтаваных каналізацыйных люка і скінуць таго ў раку. Адзін з саўдзельнікаў адмовіўся ўдзельнічаць і сеў у машыну, адкуль назіраў, як яго змоўшчыкі скідаюць з моста яшчэ жывога чалавека. Высветлілася і асоба забітага. Аказалася, што гэта замежны грамадзянін, праўда, якой краіны не ўдакладняюць. На момант гібелі мужчыну было 30 гадоў. У выніку выканаўцам страшнага задання цяпер пагражае цэлы шэраг крыміналак, як за забойства, так і за выкраданне чалавека і рабаўніцтва. Ім пагражае сур'ёзнае пакаранне ажно да вышэйшай меры. Але ж арганізатара таго забойства затрымаць пакуль не змаглі. Цяпер яго аб'явілі ў вышук. Дзікая гісторыя адбылася ў Гомелі. Там жанчына выкінула сабаку з балкона 5-го паверха і, на жаль, жывёла загінула. Сітуацыю убачылі суседзі і выклікалі міліцыю, але сілавікі трапіць у кватэру да гамельчанкі не здолелі, тая проста не адчыніла дзверы. Пры гэтым, як сцвярджаюць суседзі, неўзабаве пасля страшнага здарэння з сабакам з кватэры чуўся смех і вясёлы спеў. У выніку справа ўсё ж дайшла да суда і жанчыну пакаралі. Ёй далі 3 месяцы арышту і прымусовае лячэнне ад алкагалізму. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дызлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.